У гэтым відэа кароткі змест твора пра першае юнацкае каханне. Аповесць Івана Шамякіна «Непаўторная вясна» у многім аўтабіяграфічная. Пісьменнік і яго жонка, з якой ён пражыў усё жыццё, таксама закахаліся адзін у аднаго ў юнацтве, як і героі аповесці Пятро і Саша. Аповесць «Непаўторная вясна» была напісана ў канцы 50-х гадоў 20-го стагоддзя, а падзеі ў ёй разгортваюцца напярэдадні Вялікай Адчыннай вайны ў 1939-40 годах. Вось мне цікава, наколькі блізкія і зразумелыя пачуцці галоўных герояў сучасным школьнікам. Напішыце, калі ласка, у каментарыях. А я зараз перакажу змест гэтага твора. Пачынаецца аповесць з таго, што галоўны герой, 18-гадовы студэнт Пятро Шапятовіч, стаіць на дарозе і галасуе. Ён добіраецца да вёскі непадалёк Рэчыцы, да сваёй каханай Сашы Траянавай. Аднак машыны не прыпыняецца, і Пятро адыходзіць да прыдарожнай лаўкі. Затым ён вырашае прылегчы, а пад галаву кладзе партфель з вершамі і дзённікамі. Праз некаторы час пачуліся галасы і смех. Група жанчын вярталася з горада з кошыкамі, бетонамі і чаравікамі ў руках. Затым пад'ехаў і прыпыніўся грузавік, і жанчыны пачалі залазіць у кузаў. Пятро вырашыў запытаць у шафёра, ці можна яму пад'ехаць. У адказ пачуў 5 рублёў. У беднага студэнта грошай не было, а таму ён адвярнуўся і адышоў. Жанчыны пашкадавалі юнака, штосьці сказалі шафёру, а затым паклікалі Пятра. Аднак хлопец не азірнуўся. Калі грузавік ад'ехаў, Пятро накіраваўся пешу ў тую вёску, дзе жыла і працавала фельчарам яго каханая. Яны разам вучыліся ў Гомелі, яна ў медыцынскім тэхнікуме, ён ва ўстанове, дзе атрымлівалі адукацыю будучыя тэхнікі-аўтамабілісты і дарожнікі. На працягу 2 год Пятро і Саша сустракаліся амаль штовечар. Аднак апошнія 3 месяцы яны не бачыліся. Пятро быў на практыцы ажно ў Сібіры. Пісалі адзін аднаму лісты. І вось у адным з лістоў Саша сама запрасіла Пятра прыехаць да яе ў госці. Праўда, юнак быў не ўпэўнены, што яна ўсур'ёз разлічвала на тое, што ён прыедзе. А вось ён узяў і выправіўся ў дарогу. Саша кватаравала ў доме адной удавы з 2 дзецьмі. Яе гаспадыню, якая працавала даяркай у калгасе, звалі Аня. Гэта была жанчына гадоў 35, яе муж загінуў на лесараспрацоўках. Першай, каго ўбачыў Пятро, была дачка гэтай гаспадыні, 8гадовая Нінка. І ён запытаўся ў дзяўчынкі пра Сашу. Тая адказала, што цёця Шура ў садзе пад яблыняй кнігу чытае. На самай справе Саша здалёк заўважыла Пятра, але ці то не ведала, як себе паводзіць, ці то разгубілася, вырашыла, што зробіць выгляд, што чытае. Не ўцякаць жа цяпер, хоць у яе і было такое памкненне, але яна хутка зразумела, што выглядаць гэта будзе, мякка кажучы, недарэчна. Пятро падышоў да Сашы і паклікаў яе. Тая ўзняла галаву і пачырванела. Пятро таксама разгубіўся. А потым Саша сказала: «Будзеш маім братам. Не хачу, каб у вёсцы казалі, што да доктаркі жаніх прыязджаў». Затым яны накіраваліся ў хату і, як адзначыў пра сябе Пятро, упершыню разам селі за адзін стол. Дагэтуль яны ні разу не былі разам ні ў сталоўцы, ні ў рэстаране, ні нават у кіно не хадзілі. Саша адмаўлялася ісці, паколькі саромілася сваёй беднай вопраткі. Яна расла без маці. Яны пілі малако і елі хлеб. Неўзабаве прыйшла гаспадыня, худая, рухавая і не вельмі гаваркая. Саша пазнаёміла яе з братам. Жанчына з іранічнай усмешкай удакладніла: «Брат?» І Саша ўспомніла, што яшчэ раней расказвала ёй пра ўсю сваю сям'ю, пра сястру, малодшага брата, нават фоткі паказвала. І тады Саша сказала, што Пятро – гэта стрыечны брат. Гаспадыня зрабіла выгляд, што паверыла. Затым Пятро і Саша выйшлі з хаты, пайшлі за вёску прагуляцца, ну і паабдымацца, пацалавацца. Пятро расказаў дзяўчыне пра тое, як ён жыў у Сібіры, як ім грошай не хапала і як яны з хлопцамі вырашылі прадаць некаторыя свае рэчы. На што Саша сказала, што мог бы і ў яе грошы папрасіць. А затым яна памаўчала і расказала, што бацька яе жаніцца вырашыў. Прайшло 10 год, як памерла маці, вось надумаў стары. І Саша дадала, што напісала бацьку злосны ліст. Затым яны вярнуліся ў хату, пайшлі на тую палавіну, дзе жыла Саша. Дзяўчына падвяла Пятра да вялікага драўлянага ложка і сказала, што ён будзе спаць тут. Сама лягла на маленькім белым ложку ля вакна. Пакуль Саша за печкай перапраналася, Пятро уяўляў яе
у адной кашулі. Але нічога непрыстойнага, гэта былі найчысцейшыя ўяўленні. Саша для яго была самай любай і дарагой найлепшай дзяўчынай у свеце. Затым Пятро успомніў гаворкі старэйшых сяброў студэнтаў пра тое, што мужчына ў любых абставінах павінен быць смелым і рашучым, і тут жа падумаў, што ён ніколі не ўмеў быць нахабным. Гэта яму не ўласціва. Тым больш, што Саша для яго і сапраўды гэта штосьці святое. Яны нават не ўсе месцы ў ціхім доне маглі з ёй абмяркоўваць. Усялякія там любоўныя сцэны яны далікатна абміналі. Вось такія ў іх былі чыстыя і высокія ўзаемаадносіны. Хоць з другога боку, працягваў разважаць сам сабой Пятро, калі яны кахаюць адзін аднаго, павінны ж яны некалі стаць мужам і жонкай. Але калі б яна хацела стаць яго жонкай зараз, то не выдавала б яго за свайго брата. Лагічна. Пятро яшчэ некаторы час ляжаў і чакаў, ці не прыйдзе Саша да яго сама. Неўзабаве праспявалі першыя пеўні, і Пятро заснуў толькі пад раніцу. Калі Саша яго разбудзіл, было ж даволі позна. Яна сказала, што ўжо паспела шмат хворых прыняць, пара снедаць. У белым халаце Саша падалася Пятру казачна прыгожай, ён прыцягнуў яе да сябе і пацалаваў. Гэта заўважыла дачка гаспадыні і тут жа паведаміла маці, што цёця Шура з братам цалуецца. Пасля таго, як паснедалі, Пятро пайшоў да Сашы ў амбулаторыю. Пакуль хворых не было, яны размаўлялі. Дзяўчына сказала, што яна не хацела бы жыць так, як многія сем'і жывуць, і адзначыла, што пакуль не ўяўляе Пятра сваім мужам. Няхай ён лепей застаецца такім жа далёкім, жыве ў яе марах, а то стане такім жа, як усе. І тут аўтар піша, што ў юнацтве кожнаму здаецца, што ён выключны, непадобны да ўсіх, і не адразу прыходзіць важнае ўсведамленне, што, як усе, гэта зусім не дрэнна, у гэтым ёсць мудрасць і чалавечая вартасць. На абед гаспадыня пакінула нясмачны боршч, і пасля халоднай бульбы на снеданне было ясна, што Ані Пятру прыйшоўся не даспадобы. І так жа смачна частаваць, як Сашу, яна яго не будзе. Саша вырашыла пагаварыць на гэты конт з гаспадыняй і накіравалася да яе на ферму. Па дарозе назад яе пераняў нейкі спалоханы малады чалавек на фурманцы і забраў з сабой у суседнюю вёску. Пятро праседзеў да позняй ночы каля амбулаторыі, чакаючы Сашу, якая вярнулася, калі пачынала світаць. Ён ужо уяўляў сабе здраду, што яго каханая бавіць час з нейкім іншым, а Саша спакойна сказала, што яна роды прымала, выбачылася, што не паспела папярэдзіць. І тады Пятро вырашыў для сябе, што такога агіднага пачуцця, як рэўнасць у яго сэрцы больш ніколі не будзе. А праз некалькі дзён паспяхова забыў пра гэтую клятву. Аднойчы Саша вельмі рана паехала ў суседнюю вёску, і калі да абеду яна не вярнулася, Пятро вырашыў пайсці за ёй. Ён убачыў Сашу ў канцы вуліцы. Яна стаяла і весела размаўляла з нейкім маладым чалавекам. Гэта быў настаўнік Уладзімір Іванович Лялькевіч. Ён запрасіў Сашу ў школу пагуляць у валейбол. Пятро пайшоў разам з імі. Але гуляць ён не ўмеў, а таму сядзеў і збоку назіраў за тым, што адбываецца на пляцоўцы. Саша і Уладзімір былі ў адной камандзе, увесь час весела смяяліся. І Пятро так сябе накруціў, што пазней, калі яны з Сашай вярталіся дадому, ён ужо не мог хаваць злосць, якая кіпела ў ім. «Ці не раўнуеш ты часам?» – жартам запыталася Саша. Пятро доўга маўчаў, а потым сказаў: «Я паеду да бацькоў». І калі яны прыйшлі дадому, ён сабраў свой партфель з вершамі і дзённікамі і пайшоў. Ён ішоў праз поле да Дняпра, потым стары рыбак перавёз яго на другі бераг. Далей юнак накіраваўся на ўсход, у глыб лесу. Калі лес скончыўся, пачалося сухое балота. І тут панурасць пейзажу і бязлюддзе, якое панавала навокал, нібы схамянулі хлопца. І ён падумаў, куды ж гэта ён накіроўваецца і дзе збіраецца начаваць. «Ды хоць тут, пасярод балота з чарцямі і лесунамі на злосць Сашы», – падумаў хлопец. Але заставацца тут на ноч усё ж такі было страшнавата, і ён вырашыў вярнуцца да якой-небудзь прыдняпроўскай вёскі. Затым ён успомніў пра яблыкі, якія Саша палажыла яму ў партфель. Адкрыў яго і заўважыў, што дзяўчына пакінула яму яшчэ і грошы. Ён злосна скамячыў пяцёркі і кінуў іх пад куст. Потым пайшоў далей. Прыпыніўся, падумаў, што Сашыны грошы – гэта ўсё ж такі яе першы заробак за сумленную працу. Вярнуўся, падабраў пяцёркі і вырашыў, што гэтыя грошы ён захавае як памяць аб сваёй каханай.
Пазней гэты свой зарок ён таксама парушыў, купіў за Сашыныя грошы новыя чаравікі, бо старыя зусім стапталіся за час падарожжа. Нарэшце Пятро выйшаў да нейкай вялікай незнаёмай вёскі і пачаў шукаць хату, у якой можна было пераначаваць. Раптам заўважыў пышнагрудую дзяўчыну ў квяцістай сукенцы, якая выходзіла са двара. І Пятро пазнаў яе. Яны калісьці разам вучыліся ў школе, а потым Люба была аднакурсніцай Сашы ў медыцынскім тэхнікуме. Але дзяўчаты не сябравалі, яны былі вельмі розныя. Люба была накіраваная ў гэтую вёску пасля вучобы на працу і жыла ў маладой гаспадыні, якую яна называла Марусей. Вядома ж, Люба запрасіла Пятра быць у іх у госці. І пакуль Маруся гатавала на хуткую руку вячэру, Люба збегала ў краму і вярнулася з бутэлькай вішнёвага лікёру. А потым была прагулка па беразе Сожа, і Люба тулілася да Пецечкі, як яна яго называла, а Пятром цалаваў яе ў вусны. Потым яны яшчэ некаторы час пасядзелі на лаўцы, праўда, ўжо без пацалункаў, а затым Пятро пайшоў спаць на сенавал, дзе на яго напалі блохі і вярнулі да рэчаіснасці. Юнаку стала сорамна за свае паводзіны, і ён хацеў зараз жа пайсці адсюль, але успомніў, што пакінуў свой партфель у хаце. А назаўтра яго не пусцілі, пачалі ўгаворваць, каб ён пабыў яшчэ крыху. Пятро глядзеў на Любу ўжо зусім іншымі вачыма, яна яму здавалася непрыгожай. Жоўтыя вочы, пухлыя шчокі, бясколерныя валасы. «Табе ж на работу», – нагадаў ён ёй. «Напрацуюся яшчэ», – адказала Люба і запрасіла Пятра схадзіць у лес па грыбы. Вяртаючыся з лесу, Люба забегла ў медпункт, вярнуўшыся дадому, паведаміла: па радыё гаварылі, Гітлер на Польшчу напаў. Рамантычны Пятро усхваляваўся, калі будзе вайна, у яго з'явіцца шанс стаць сапраўдным героем. Тут жа Люба сказала яму, што баіцца, як бы яе ў армію не забралі. І як ён мог паважаць чалавека, які баіцца арміі, піша Шамякін. З гэтага моманту Люба канчаткова абрыдла Пятру. Праўда, ён не мог знайсці ў сабе рашучасці, каб развітацца і пайсці з гэтай хаты. Вось жа апуталі яго дзеўкі. І Пятро не знайшоў лепшага выйсця, як фактычна уцячы адсюль. Ён адчыніў акно, палажыў на падаконнік свой каштоўны партфелік, затым выйшаў з хаты, быццам бы падыхаць паветрам, і знік. Вядома ж, узяўшы свой партфель з дзённікамі і вешамі. Наступную ноч ён правёў у стозе сена. А потым мінулі восень і зіма, і для Пятра гэты час прайшоў незаўважна. Ён быў на практыцы ў толькі што вызваленай заходняй Беларусі на будаўніцтве нейкай важнай дарогі на самай мяжы. Пасля таго, што здарылася між ім і Сашай, напрыканцы лета 1939-га дзяўчына напісала да яго першай. Ён атрымаў ліст адразу ж, як толькі прыйшоў у Гомель. Саша пісала, што не трэба звяртаць увагу на дробязі, калі ў сэрцы ёсць сапраўднае каханне. Пятром узрадаваўся і перастаў крыўдаваць. Праўда, ехаць да Сашы яму пакуль неяк не хацелася, тым больш, што яна ўсё яшчэ жыла ў той самай гаспадыні, якой ён так не спадабаўся. А вось у Сашы дні праходзілі даволі аднастайна. Яна працавала і вучылася ў вячэрняй школе, марыла паступіць у інстытут. З тым настаўнікам, да якога прыраўнаваў Пятро, у яе былі сяброўскія адносіны. Толькі аднойчы Лялькевіч запытаўся у Сашы, ці праўда, што той хлопец, які тады прыязджаў, яе брат. Саша пачырванела, але ўсё ж такі сказала, што брат. Гаспадыня Аня першая заўважыла, што Лялькевіч закахаўся ў Шурачку, і сказала аб гэтым дзяўчыне. Саша пажартавала ў адказ, але пасля гэтага пачала пазбягаць сустрэч з настаўнікам. Аднойчы да яе ў амбулаторыю прыйшла яго маці, паскардзілася на свае хваробы, а потым сказала: «Выходзілі б вы, Шура, замуж за майго Валодзю». Саша разгубілася, потым адказала, што каб выйсці замуж, трэба ж кахаць чалавека. Старая запэўніла яе, што Валодзя яе кахае, а вось пра Сашыны пачуцці не запыталася. Пасля гэтага дзяўчына стала думаць і разважаць пра сваю будучыню і прыйшла да выснову, што замужа гэта непазбежна і неабходна. Напісала ліст Пятру, у якім паведамляла: «Прыязджай, а то замуж выйду, да мяне тут сватаюцца». Пятро, вядома ж, перапалохаўся, за некалькі дзён завяршыў работу над дыпломным праектам і паехаў напярэдадні 1 мая. Гэтым разам не толькі Саша ўзрадавалася, убачыўшы яго, але і гаспадыня прыветліва працягнула руку.
Калі вечарам пайшоў цёплы майскі дожджык, да гаспадыні завіталі суседкі, дзеці таксама не выходзілі з хаты і закаханыя вырашылі схавацца ад усіх у амбулаторыі. Яны сядзелі на канапе, абняўшыся, і размаўлялі. Расказвалі адзін аднаму пра тое, як яны жылі гэтыя 8 месяцаў, што не бачыліся. Саша паведаміла, што яна прасілася на фінскую вайну. Ваенком паглядзеў на яе і адправіў назад працаваць. Пятро адзначыў, добра, што яе не ўзялі, а то яна магла б там згубіцца, і ён бы яе не знайшоў тады. Затым Саша расказала пра тое, як да яе сваталіся, ды не сам жаніх, а яго маці. І Пятро сказаў тады, што хоча, каб Саша назаўсёды была яго. І тут між імі ўсё здарылася. Як піша Шамякін, была блізкасць, пасля якой яны сталі называць адзін аднаго мужам і жонкай. Потым свайму саперніку, настаўніку Лялькевічу, Пятро так і сказаў: «Я яе муж». Праз некалькі дзён Саша нагадала Пятру, што яго чакае дыпломная работа, і яны развіталіся да наступнай сустрэчы. Неяк па радыё сельсавеце Пятро пачуў навіну: нямецкая армія ўступіла ў Парыж, і ў сэрцы хлопца з'явілася трывога. А што калі вайна будзе? Гэта ж парушыць яго шчасце. Цяпер вайна здавалася яму страшнай і агіднай. Саша таксама прызналася, што яна баіцца вайны, бо калі маеш шчасце, заўсёды баішся яго страціць. А потым у Пятра быў выпускны, і праз некаторы час ён моцна захварэў на двухбаковае запаленне лёгкіх. Саша атрымала ад Пятра кароткі ліст, напісаны слабой рукой, і зразумела, што ўсё сур'ёзна. Яна вырашыла ехаць да Пятра ў бальніцу, у горад. Гаспадыня Аня нагадала ёй пра новы закон, паводле якога за прагул на працы можна было трапіць пад суд. Крыштальна чыстая і добрасумленная ва ўсіх адносінах Саша, канешне, боялася такіх наступстваў, але ўсё ж такі вырашыла ехаць да Пятра. Каб яе прапусцілі ў бальніцу, Саша схлусіла, што яна практыкантка. У якасці доказаў показала вартаўніку свой белы халат. Затым Саша знайшла палату, у якой ляжаў хворы Пятро, і убачыла Любу. Аказалася, што яе былая аднакурсніца нядаўна пераехала ў горад. Ёй дапамог у гэтым бацька, дырэктар Саўгаса. Цяпер Люба была старшай сястрой аддзялення. Яна сказала, што Саша можа пабыць крыху ля хворага, пакуль не заўважыць Бася Ісакаўна. Саша яшчэ з часоў практыкі памятала галоўнага лекара Басю Ісакаўну. Яе ўсе баяліся. І калі тая з'явілася, строга запыталася ў Сашы, хто такая, дазволіла пабыць толькі паўгадзіны. Але Саша прабыла да вечара, пакуль зноў не прыйшла Бася Ісакаўна і не выгнала з бальніцы дзяўчыну. Потым ноч Саша правяла ў сваёй былой гаспадыні ў горадзе, затым раніцай яна зноў падышла да бальніцы, але яе ўжо не ўпусцілі. Тады Саша села на лаўку ля бальнічных варот. Праз некаторы час з'явілася Бася Ісакаўна і сказала дзяўчыне, каб ішла за ёй. Пятру стала лепей. А восенню Пятра збіралі ў армію, і Саша дапамагала яму збірацца ў дарогу. Некалькі дзён таму яны схадзілі ў сельсавет, каб распісацца, і ўспаміналі цяпер, як тады ў іх не аказалася 3 рублёў, каб заплаціць пошліну. Пятро адзначыў, яго бацька лічыць, што толькі дурні перад арміяй жэняцца. Яны выправіліся ў дарогу, пустую і маркотную. Раптам пачуўся сумны жураўліны крык у небе. Жураўлі адляталі на поўдзень і таксама развітваліся з родным краем. Саша не змагла стрымаць слязу. Яна не ўбачыцца з Пятром яшчэ 3 гады. Менавіта столькі ён павінен быў служыць у арміі. А за гэты час у яго ўжо будзе падрастаць дзіця. Саша была цяжарная. Яны ішлі побач некаторы час, а потым прыпыніліся, прытуліліся адзін да аднаго, яшчэ доўга так стаялі. Пасля Саша лёгка адштурхнула Пятра, адвярнулася і пайшла. Адышоўшы на вялікую адлегласць, яна памахала яму рукой і зноў пайшла, а Пятро доўга стаяў і глядзеў, пакуль постаць Сашы не знікла. На гэтым аповесць «Непаўторная вясна» завяршаецца. Пра то, як склаўся далейшы лёс галоўных герояў, можна даведацца, прачытаўшы ўсю пенталогію «Трывожнае шчасце». «Непаўторная вясна» – гэта толькі першая з 5 аповесцей, напісаных Іванам Шамякіным, пра жыццёвыя выпрабаванні, з якімі давялося сутыкнуцца з закаханым Пятру Шапятовічу і Сашы Траяновай. Калі відэа было карысным, стаўце падабайкі і не забывайце падпісвацца на канал.